мазырскі центр цыркавога мастацтва Аена другі год запра прадставіць нашу краіну на самым прэстыжным міжнародным юнацкім цыркавым фестывалі новае пакаленне ён пройдзе 4 і 5 лютага у горадзе монте-карла запрашэнне артыстам прыйшло непасрэдна ад дымя Аргкамітэта па правядзенні цыркавога форума на фестывалі кожны год дэманструюцца самыя лепшыя цыркавыя нумары з розных краін удзелу ім лічыцца вышэйшым дасягненнем для любога артыста у Мое-карла вы выступаит канатаход Црэны. Яны прадставяць тэхнічна вельмі складаны нумар, і абсталяванне для яго. Яно будзе дастаўлена з мазыра, а ў составе дэлегацыі будзе і спецыяліст па ўстаноўцы. Дарэчы, нумар юных артыстаў атрымаў гран-пры на міжнародным фестывалі ў Кєве, які праходзіў у мінулым годзе.